Былога лукашэнкаўскага сенатара і начальніка найбуйнейшага ў Беларусі вытворцы будаўнічых матэрыялаў будуць судзіць. Гаворка ідзе пра Владзіміра Кісялёва, якому 66 гадоў. Ён зрабіў бліскучую кар'еру ў сістэме Лукашэнкі, кіраваў некалькімі вялікімі прадпрыемствамі і займаў добрыя чыноўніцкія пасады. Напрыклад, нейкі час ён быў першым намеснікам магілёўскага губернатара, а ў 22-м годзе ён узначаліў Краснасельск будматэрыялы. Гэта найбуйнейшае прадпрыемства па вытворчасці будаўнічых матэрыялаў ва ўсёй Беларусі. Але ж улетку 24-го года Кісялёў раптам знік з публічнай прасторы, а яго імя выдалілі з сайта прадпрыемства. Дзяржсмі пра адстаўку кіраўніка нічога не паведамлялі. Пазней стала вядома, што супраць Кісялёва была распачатая крымінальная справа, і яе разгляд пачнецца 24 лютага ў Гродзенскім абласным судзе. Чыноўніка абвінавачваюць у разгалошванні службовай таямніцы, але што канкрэтна ён зрабіў, трымаюць у таямніцы, бо працэс будзе закрытым. Цяпер Кісялёву пагражае ад штрафу і да 3 гадоў калоніі.